У 1929 годзе ў Віцебску адкрылася аддзяленне дзяржаўнай бібліятэкі, ад якой пераняло імя, а з 1967-га яшчэ і знаходзіцца на вуліцы Леніна. Сёння гэта самая буйная бібліятэка вобласці, і фонды налічваюць больш за 700 тысяч выданняў. Але яшчэ ў Вялікую Айчынную вайну яны былі цалкам знішчаны і з цягам часу адноўлены. Сразу же после войны библиотека начала свою работу. И в наших архивах библиотечных есть и фотографии того времени, когда библиотекари, а из них даже некоторые наши сотрудники на тот момент, и даже в частности директор библиотеки, они были участниками Великой Отечественной войны. И когда они с наградами, с медалями обслуживают читателей. Библиотека всегда была востребована, и особенно в первые годы после войны. Многие десятигоддзі супрацоўнікі бібліятэкі папаўнялі краязнаўчую картатэку Віцебшчыны. Сёння яны працуюць над рэгіянальным электронным рэсурсам перыядычных выданняў, якія актыўна алічбоўваюцца. Асабліва гэта карысна навукоўцам, студэнтам вышэйшых навучальных устаноў, магістрантам і аспірантам. Такім чынам, аддзелы бібліятэкі займаюцца захаваннем памяці, чаму сведчанне і новая сумесная кніга з выдавецкім домам «Звязда». Адным з такіх прыкладаў яскравых зберажэння памяці з'яўляецца перавыданне кнігі Ніны і Мікалая Дарафеенкаў, Мікалая Іліча Пахомова «Віцебскае падполле». Вось яна зараз у мяне ў руках. Гэтая кніга створана на аснове кандыдацкай дысертацыі Ніны Івановны Дарафеенкі і ўпершыню пабачыла свет у 1969 годзе. У 74-м да тысячагоддзя Віцебская яна была выдадзена другі раз, і вось доўгія дзесяцігоддзі кніга не перавыдавалася. Хаця, канешне, цікавасць вялікая да гэтай тэмы, тым больш распрацаваная навукоўцам, тэма падполля наогул складаная. Віцебская абласная бібліятэка не толькі выдае кнігі чытачам і прапаноўвае электронныя праекты, але і ладзіць сустрэчы з пісьменнікамі, прэзентацыі кніг і выставы, як да 80-годдзя вызвалення ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў або да 100-годдзя свайго земляка, народнага пісьменніка Беларусі Васіля Быкова, і, вядома, да 95-гадовага юбілею самой бібліятэкі.